Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, знікнуць рэшткі вольнай прэсы. Краінай закіруе прэзідэнцкая хунта. Тое, што адбылося ў апошнія дні, ёсць нешта іншае, чымся прэлюдыя фашыстоўскага перавароту, калі група асобаў учыняе крывавую лазню у сценах парламенту і захоплівае ўсю паўнату ўлады ў краіне. Беларусь падае яшчэ глыбей у прорву палітыка-эканамічнага крызісу. Трымціць непаслухмяная рука, баліць душа і замірае сэрца. І слова выбіваецца з радка, яшчэ не ўсведамляе сэнсу смерці. Не стала дуба ў полі, знак бяды. І навальніца ў роспачы ад ранку. Цяпер яна не ведае, куды накіраваць наступную маланку. Жалобная віруе талака, не верыць, што жыццё яго пражыта. А як радзіме жыць без Васілька? Ці будзе каласіцца ў полі жыта? Пакуль мы ў смутнай мітусні прамоў, ягоны скон асэнсаваць не ў стане. Напэўна, і вярнуўся ён дамоў, бо ведаў, што ніколі ўжо не ўстане. Гаротна будзе неба слёзы ліць, а чалавек да ісціны імкнуцца. Каб высветліць, што мёртвым не баліць, ён здольны быў пайсці і не вярнуцца. І літасці ад лёсу не чакаў, за спіны непрывычны быў хавацца. А нам, жывым, і смерцю ўласнай даў, ці не апошні шанец аб'яднацца. Сёння ён перамог рукамі гарэлаў у чорных масках. Але што цікава, нідзе той дыктатарска-фашыстоўскі рэжым не затрымаўся надоўга.